Вітаю всех на канале Монеты Банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеогляде хотел показать вельмі цікавы брак 10 копеек узору 2009 году словацкая чеканка. Маем бракі по реверсу. Ёсць тут невялічкі раскол штэмпелю каля літары К, каля вугла адзінкі таксама маем. І асноўна гэта у нас выкрышка штэмпелю, вось яна тут. Такія бракі я адклаў сябе ў калекцыю калісьці вельмі даўно у невялікай колькасці. Так як такія бракі не вельмі шмат каштуюць, няма сэнсу адкладаць вельмі шмат такіх вось бракаў. Давайте разглядзім таксама аверс. Тут у нас адсутнічаюць бракі, но просто паглядзім старую чаканку. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!